Арт-Садзіба, я прымаю твой чэлендж. Чытай сучасная мая кніга, удзельнік прэміі Гідроіца 2018 году Ілля сын Лібіда. Гэта кніга дазваляе сабе шмат недазволенага. Па-першае, яна падманавае цябе сваёй вокладкай. Не адразу зразумела, што цябе чакае ўнутры. Потым, калі пачынаеш яе чытаць, яна ўзгадвае цябе пра бытавое пекла, праз якое мы ўсе разам з вамі прайшлі, усе гэтыя алюмініевыя рондалі, рыбкі, рюмкі і лядоўня Мінск. І потым, па працягу чытання, ты разумееш, што свет вакол цябе страчвае колеры. І ты ў пасцы. І дэманы вясёласці больш не прыйдуць. А ось іншы заўсёды побач. Кіпень у рондалі, смак пластыкавага пялёстка, час пакут. Гэты горад пахрысціў алкаш з раніцы сваёй мачой. Спадзяюся, атмасферу я вам перадаў. Як бачыце, пачуцці складаныя. Крытыкі кажуць, што гэта гісторыя сучасны рэмейк на Марыю егіпецкую, хрысціянскую святую, якая дапамагала каючымся жанчынам. Сама Марыя была блудніцай, але потым дала веру ў Бога і ушла ў пустэчу. Нашу галоўную гераіню таксама завуць Марыя, але яна ушла не ў пустэчу, а ў сучасны горад, таксама хаваючыся ад свайго мінулага, у якім схаваны падобныя гісторыі. У гэтым горадзе галоўны святар ходзіць чытаць набажэнствы у храм, які ўжо доўгі час як перабудавалі ў гандлёвы цэнтр. Усё вам распавядаць не буду, таму што гэта маё асабістае візуальнае вандраванне, насычанае складанымі пачуццямі. Вам раю прачытаць гэтую кнігу абавязкова. Мова там прыемная, а вось некаторыя старонкі будзе вялікае жаданне даслаць сябрам, якія моцныя думкі там. Всё.